Па класіцы ёсць дзве навіны. Нарэшце я вельмі блізка. Перавал геолагаў. Вяршыня Алуайва. Але навошта яна тут? А там удалечыні Сенгіс-Явр. Я на вяршыне Ангвундас-Шор. Але гэта недакладна. Мінулым летом мы праязджалі іх удзень. Вітаю ўсіх на гэтым канале. Едзем зараз у новае для мяне месца. Загадзя я прыспусціў у шынах ціск, каб было мякчэй. Там унізе вялізнае возера Умбозера, а ў тым баку мусіць быць закінутая прамзона. Туды мы зараз і пойдзем. А там вяршыня гары Алуайв. Тут зусім нечакана нас сустрэў нарвежскі экскаватар. Здалёк ён выглядаў няблага. Каля яго хтосьці ставіў палатку. Вось тыя каменьчыкі аб гэтым сведчаць. Я падазраю, што тут адбываліся нейкія разбурэнні і што я неяк спазніўся. Але самі будынкі мяне не цікавілі. Цяпер ад самога экскаватара мала што жывога засталося. Чаму яго тут пакінулі, незразумела. Ну што, праходзім гэтую браму і пачынаем пошук. У мінулым стагоддзі тут жылі і працавалі навукоўцы і гарнякі, але зараз уся гэтая зона чамусьці зруйнавана. 2 гады таму я пабачыў цікавы фотаздымак дзесьці адсюль і захацеў адшукаць гэтае месца. На ім былі шматлікія скрыні з горнымі пародамі цыліндрычнай формы, інакш кернамі, але тут нічога на гэтае месца са скрынямі не падобна. Я думаю, аматары урбекса будуць у захапленні. Тут ёсць яшчэ дзе пахадзіць і што паглядзець. Я нават 2 гарняцкія каскі знайшоў. І гэта яшчэ не заходзіў у галоўны будынак і не паднімаўся ў вежу каля яго. Потым пайшлі ў гару, бо тое, што я шукаю, валялася адразу на зямлі. А пасля падарожжа я спытаў у аўтара таго фотаздымка і атрымаў адказ, што трэба было ісці па сцежцы ў бок гары. Але па якой сцежцы, іх там зашмат. За вечар мы абышлі ўсю прамзону, але нічога такога не знайшлі. Я нават глядзеў у бінокль ва ўсе бакі. Адны руіны. Спусціўся ўніз. Тут буйны такі ручай, больш нагадвае раку. І хтосьці ездзіць праз яго па дарозе далей. Але куды і навошта? Там Умбозера. Яно вялікае, тут цяжка памыліцца. Пад нагамі нейкае новае жыццё прабіваецца. Там тыя жахлівыя руіны, а крыху ніжэй вялікі такі ангар. Некалі ў ім штосьці рабілі, альбо захоўвалі тэхніку. А зараз тут амаль пуста. Стаіць у адзіноце гэты бульдозер. Калісьці ён разам з тым экскаватарам прымаў удзел ва ўсіх гэтых разбурэннях, а потым сам згінуў і стаіць нікому не патрэбны. Хтосьці павыцягваў з яго ўсё каштоўнае. Аматары урбекса, як вам такое?
А там паглядзіце, які цудоўны закат. Тут і дадаць няма чаго. Стаміліся, трэба было павячэраць і шукаць, дзе паспаць. Так, сябры, на відэа цемнавата. У небе месяц, там унізе гараць агеньчыкі горнага камбіната. Там у нас змярканне, якое не скончваецца ўсю ноч. І, дарэчы, ўжо 2 гадзіна ночы, таму неба становіцца ўсё святлей і святлей. Я нават бачу нейкія 2 планеты. Там невысока над гарызонтам, але не ўпэўнены, што за яны. Вырашылі мы стаць на пачатку ўздыма да гары. І тут такі найбольш складаны адрэзак дарогі, які, мабыць, лепей днём прайсці. Таму што кожная памылка кіроўцы можа стаць апошняй для аўтамабіля. Тут такія вялізныя валуны. Мінулым летам мы праязджалі іх удзень, калі было святло, добра ўсё відаць. А зараз мы прыехалі ўжо апоўначы. Ну і неяк вырашылі зрабіць прыпынак. Паспаць тут і ранкам працягнуць. Бо памыляцца неяк не хочацца. Трэба яшчэ вярнуцца дадому. Спадзяюся, ніхто перашкаджаць не будзе. І мы нікому не будзем перашкаджаць. Палатка стаіць на мяккай паверхні. А вось там у далечыні 2 агеньчыка, 2 машыны едуць. Не ведаю, навошта ім было так позна ехаць у гару, але зараз яны вяртаюцца назад. А вось і ранак. Добрае надвор'е. Лавазерскія тундры выглядаюць неяк так. Вось там знаходзіцца першы цырк Краслака, і яго вадаспад добра чуваць адсюль. І яшчэ нешта здаецца вось з таго бока таксама даходзіць, калі гэта не рэха, я не ведаю. Ну, а дарога выглядае неяк так. Не хайвей, але гэта самая цяжкая частка дарогі. Далей будзе лягчэй, і дагэтуль таксама было не цяжка. Ну, паспрабуем. Па класіцы ёсць 2 навіны. Добрае гэта то, што я заехаў, а дрэннае гэта тое, што я чымсьці зачапіўся. Спадзяюся, нічога сур'ёзнага. Ну, а далей будзе больш лёгкая частка дарогі. Можна ехаць смела. І сапраўды, наконт гэтага ніякіх праблем падчас вандроўкі не з'явілася. Але дзесьці праз паўгады ў мяне лопнуў рычаг. Ці гэта былі наступствы, альбо раптоўнае супадзенне, я не ведаю. А тут я паглядзеў, нічога з-пад машыны не цячэ, то і добра, можна працягваць. Здымаў адной рукой на тэлефон, ён намагаўся стабілізаваць, але моцна яго трэсла. Расліны яшчэ не скончыліся, але канец дарогі быў ужо блізка. Я спыніўся, каб паздымаць гэтыя кветачкі. І нават перагарадзіў дарогу наступнай машыне, якая з'явілася знянацку. А тут сядзеў яшчэ адзін запалярны шмель. Як такое прапускаць? Нарэшце дабраліся да гэтак званай агляднай пляцоўкі. І ў раніцу мы тут не адзіныя. Хутка наехала яшчэ больш. Тут можна аглядзецца
Не вельмі высока, але ўсё роўна захапляльна. Напэўна, метраў 900. Перад тым, як пачынаць шпацыр, трэба было падсілкавацца, бо хадзіць прыйдзецца ўвесь дзень. Беглы агляд з вышыні. Радыяцыя нікуды не знікла. Яна невысокая, але я не разумею людзей, якія тут застаюцца спаць. Калі ў вас ёсць трэкінгавыя палкі, то тут ім самае месца. Першы пункт – вяршыня Алуайва. З такім добрым надвор'ем я яе яшчэ не бачыў. Нарэшце я зноў назіраю гэтую прыгажосць. Опа! 1050 метраў. Ось одна нейкая кропка. Мне здаецца, менавіта гэты пункт ёсць вяршыня. І ось тая геадэзічная тумба для нейкіх навуковых вымярэнняў. Там унізе добра бачна рэўда. Праз бінокль я ўжо пабачыў лавозера. Ось там шмат машын панаехала. Перавал геолагаў. Нейкае возера там каля суседніх гор. І моцны вецер. Сапраўднае выпрабаванне для маёй касматкі. Ох. Ідзем далей. Другі цырк Раслака. І ў жніўні снег таксама не растае. Мне здаецца, ён тут цэлы год ляжыць. З'явілася нейкая пабудова. Даволі цікавая. Але навошта яна тут? Хтосьці з гэтых камянёў тут рабіў, мне здаецца, лагер. Вон тут вогнішча было. Зрабілі такую сцяну, каб ветрам не задувала. І елі кавуны нейкія. Незразумела. Не. Насамрэч карысная такая пабудова. І хто-небудзь яшчэ зможа ёй пакарыстацца. Амаль ніякага ветра няма, я схаваўся вельмі добра. І можна падысці паглядзець на вельмі цудоўны такі від. Там сцяна, тут сцяна, унізе снег нейкі, возера. Прыгажосць. І яно трымаецца. Цікава. А мы ідзем далей па новай сцежцы. Справа ў тым, што на тым схіле гары за перавалам я пабачыў некалькі вагончыкаў для працоўных. Побач бульдозер і нейкае абсталяванне. Здаецца, там навукоўцы нешта зноў шукаюць. Каб толькі турыстаў не праганялі. Не, не ў тым баку. Дзесьці там. Так. Сцежка тая, мне здаецца, ўжо скончылася. Таму прыходзіцца ісці па каменнях. Вялікіх і не вельмі. А мы пакрысе набліжаемся да наступнай гары.
Я насамрэч тут упершыню. І каб супраць сонца не здымаць, вырашыў абысці вакол. А тут такія камяні вялізныя, што нават не ведаю. Ну, даволі зручна па іх хадзіць. Добра. Во, які вялізны валун там уверсе. Але адсюль таксама можна штосьці цікавае пабачыць. Напрыклад, суседні Алуайв, на якім мы былі і ўнізе, і ўверсе. Ангвундас-Чор з самскай мовы перакладаецца як гара з пясчаным схілам. Насколькі ён тут пясчаны, высновы рабіце самі. Быць можа, гэты пясок крыху ўнізе, а не ўверсе. Тут толькі каменне і цудоўнае надвор'е. А вось там унізе тая пляцоўка, на якую я звярнуў увагу мінулым разам. І учора мы былі значна бліжэй да яе. Нічога цікавага там не знайшлі. Не пабачылі, не заўважылі. А там яшчэ нейкая вяршыня. Так, сябры, нечакана я памыліўся. Гэта лакальная вяршыня Ангвундас-Чор, але не самая высокая. Абсалютная вяршыня знаходзіцца ў тым напрамку, і датуды трэба яшчэ дайсці крыху больш за кіламетр. Таму ідзем далей. А навошта туды ісці, вы хутка пабачыце. Ангвундас-Чор – гэта крайняя з паўднёвага боку гара ў лавазерскіх тундрах. За ёй велічэзныя прасторы да суседніх хібінаў. Туды я так і не даехаў гэтым разам, і ў мінулым годзе я пачуў, што там таксама распачалася нейкая праца. Таму невядома, ці атрымаецца ўвогуле там пахадзіць. А тут унізе адкрываецца від на возера Горнае. Але не цалкам. І там таксама на схіле снег ляжыць. Нарэшце я вельмі блізка. Тут такі прыгожы, як гэта называюць, тырчок. Слаістыя такія наросты. Ну, зараз я супраць сонца не вельмі бачна. Ось так гэта ўсё выглядае. Зусім незвычайна. І такіх утварэнняў тут вакол даволі шмат. Ну і пясчанага гэтага матэрыяла таксама хапае. Па ім вельмі прыемна ісці. Вось цяпер я дакладна каля вяршыні Ангвундас-Чор. Пасля гэтых бясконцых камянёў, вялікіх і маленькіх, выглядае вельмі прыгожа. А там нейкія рэшткі геадэзічных канструкцый. Так, сябры, тут ёсць яшчэ адна праблема. Нехта ставіць перашкоды для GPS-а. І зараз я не магу зверыцца з мапай і паглядзець, якая з гэтых вяршынь з'яўляецца абсалютнай. Але нешта мне падказвае, што менавіта вось тыя канструкцыі ставілі геадэзісты і вымяралі вышыню гары. Ух ты! І яшчэ одно такое меркаванне.
візуальна мне здаецца, што гэтая вяршыня не самая высокая. А вось тая менавіта 1126 метраў. Але калі сюды можна забрацца, ну сюды значна лягчэй забрацца, чым туды. А там у далечыні, ну я бачу лавозера, а сейдозера дзесьці схавалася вось за тымі схіламі. Зараз я стаю вышэй вось гэтага трашка і абсалютна відавочна вось тая вяршыня яшчэ вышэй, чым знаходжуся вось я і чым стаіць вось гэты пагнуты геадэзічны знак, які не ахоўваецца дзяржавай. А вось там яшчэ адно горнае возера Сенгіс-Явр. А там крыху далей вялізнае Умбозера. Ось туды ўправа, улева. Вецер то сціхае, то ўзмацняецца. Часам на яго можна нават легчы. Так, нарэшце я дайшоў да гэтага масіва. Некаторыя людзі забіраліся наверх і складалі там свае сейды. Калі ў мяне гэта атрымаецца, ой, як цудоўна. Калі ў мяне атрымаецца залезці, гэта будзе космас. Так. Амаль нічога складанага. Але трэба не спяшацца. Як прыгожа. Нешта мне здаецца, не забяруся я з гэтага бока. Вось тут можна залезці. Пакуль усё добра. І тут можна. Калі пойдзе дождж, я не змагу спусціцца нават са свабоднымі рукамі. Фух. Сябры, я гэта зрабіў. Нехта набудаваў сваіх сейдаў тут зверху. Але я на вяршыні Ангвундас-Шор. 1126 метраў. І гэта самая высокая кропка у лавазерскіх тундрах. Але, сапраўды кажучы, хібіны яшчэ вышэй. Аднак гэта зусім іншая гісторыя. Зараз праверу свой гармін. О, дзе ты там? Вельмі моцны вецер. Я ўсё думаю пра сваю касматку, як яна там працуе, ці я дарма выкінуў грошы. Так, ну што з навігацыяй? Спадарожнікі злавіў, але не хочуць ён лічыць вышыню. Паказвае 580 метраў. Але гэта зусім не так. Добра, сябры, спадарожнікі не працуюць, на іх не спадзяюся. З мапай зверыцца таксама няма магчымасці, але я гэтую мясцовасць ведаю і так. А калі вы гэтай мясцовасці не ведаеце, то без мапы лепш сюды не ісці. І ў тым баку прыгажосць. У тым баку яшчэ лепей.
Ладно, сябры, наступнае ўключэнне будзе з іншай лакацыі. Не ўсё тое золата, што блішчыць, але ўсё ж варта прыглядзецца. Мы знаходзімся на вяршыні гары Кідык-Варпах. Аб гэтым сведчыць пагнуты геадэзічны знак. І тут такія прамысловыя знаходкі, не зусім звычайныя і зусім нечаканыя. Ну, дрэва нейкае старое. І вось такія рэчы. Але нам трэба ісці далей. Ось дзесьці ў тым напрамку. Ужо 2 разы я праходзіў тут міма і неяк не звяртаў увагі на гэтае месца. Надышоў час выпраўляцца. Я знаходжуся на подступе да першага цырка Раслака. Тут такія велічэзныя валуны, па якіх хадзіць не вельмі зручна. Таму кожны крок даецца нялёгка. Але нарэшце я прыйшоў. Невядома, дакуль можна падысці, але мне здаецца, што вось гэты схіл больш палогі, а тое, што справа, круты. Але гэта недакладна. Так, я бачу некую сцежку. О! Мне здаецца, што тут можна увогуле спусціцца ўніз. Ось там я бачу амаль вертыкальная сцяна з аднаго края і такая ж самая з другога. Наўпрост па цэнтры кадра некая вільготная такая частка. Верагодна, там знаходзіцца вадаспад. Месца такое цяжкае для наведання і не зусім бяспечнае. Але тут не менш прыгожа, чым у другім цырку Раслака. Вось такія справы. Цяпер трэба падняцца і знайсці свой ранец. Ну, на сёння мэты дасягнуты. Да наступнага ўключэння. Сапраўды кажучы, тут можна завяршаць выпуск і развітвацца. Вяртанне да машыны заняло пэўны час, і я здымаў толькі на тэлефон. На перавале было людна і весела. У мяне дагэтуль не з'яўлялася думкі, што тут можна ездзіць на ровары. Цікава, ці ўпершыню яны тут. Спускацца з гары значна лягчэй. Увесь дзень перад пляцоўкай пасярэдзіне дарогі стаяў той КамАЗ. Невядома чаму. Гэта менавіта ён у папярэднюю ноч выехаў сюды разам з Нівай і застаўся. Захапляльныя віды пакрысе хаваюцца, і я шукаў тое ўтульнае месца, дзе мы начавалі ў мінулым годзе. Але стаць там не атрымалася. Хмарацца там у гарах. Вырашылі з'ехаць, таму што палатку не паставіць ніяк. Вон там якіясьці агеньчыкі гараць, таксама хтосьці спускаецца. Няма тут больш чаго рабіць, трэба ехаць далей.